Инновации, инвестиции и перспективы. Международный экономичный форум пройдзе ў Віцебску 11-12 мая. У ім прымуць удзел дзелавыя колы з 9 краін свету. Свае праекты прадставяць каля 80 айчынных прадпрыемстваў і арганізацый. Новасёламі стануць дзеці. У Глыбокім завяршаецца будаўніцтва дзіцячага сада на 200 месцаў. Урачыстае адкрыццё дашкольнай установы плануецца на пачатак ліпеня. Лячыла ад усіх хвароб на свеце. У Мінску затрымалі 37гадовую жыхарку Віцебска, якая займалася незаконным лекарствам. А на самай справе выманьвала ў даверлівых жанчын грошы і каштоўнасці. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Международный экономичный форум «Инновации, инвестиции и перспективы» пройдзе ў Віцебску 11-12 мая. Ужо дакладна вядома, што ў ім прымуць удзел дзелавыя колы з Латвіі, Літвы, Китая, Італіі, Турцыі, Польшы, Расіі, Украіны. Госці азнаёмяцца з інвестыцыйнымі магчымасцямі Віцебскага рэгіёну, наведаюць шэраг суб'ектаў гаспадарання. У прыватнасці, яны абавязкова пабываюць на віцебскім прадпрыемстве «Мадэрн Экспа», якое размешчана на пляцоўцы СЭС Віцебска і з'яўляецца адным з буйнейшых у плане прыцягнення інвестыцый, у тым ліку замежных. Падчас форуму таваравытворцы з усёй вобласці прадставяць замежным інвестарам шэраг сваіх праектаў рознай накіраванасці і фінансавай значнасці. Все проекты абсолютно разноплановые. Это и переработка местных ресурсов, это использование того промышленного потенциала, который имеется в каждом городе-районе, это развитие туризма, всех видов туризма, которые возможны, ну и создание дополнительных рабочих мест. Он немножко будет совмещен с идеей демонстрации разработок в экологической сфере, и в этих целях у нас объединен как бы экологический форум и наш инновационный форум. Экологический форум будет представлять Министерство природных ресурсов, зеленую экономику, надо показать те новые инновационные разработки, которые делаются в том числе и в экологической сфере. Усяго каля 80 прадпрыемстваў арганізацый прадставяць свае праекты. Кожны рэгіён прадэманструе сваю інвестыцыйную прыцягальнасць і колы інтарэсаў. Дарэчы, штогод у эканоміку Віцебскай вобласці прыцягваецца да 1,8 мільярда рублёў. У тым ліку дзякуючы вось такім міжнародным форумам. Тым часам у Глыбокім завяршаецца будаўніцтва дзіцячага сада. Урачыстае адкрыццё дашкольнай установы, якога так чакаюць бацькі і дзеці, плануецца на пачатак ліпеня. Як ідзе будаўніцтва і ці ўсім хопіць месцаў у новым садку? У матэрыяле Юліі Устінавай. Маленькі Мікіта ў новым доме ў новым мікрараёне Паўночная у Глыбокім жыве з самага нараджэння. Хлопчыку год, ён з цікавасцю назірае, як літаральна пад вокнамі будуецца прыгожы сучасны дзіцячы сад. Молодые семьи в основном живут, так что деток много видно. Видно, что часто в садике куда-то в другое место ездят. Здесь садика не хватало. Очень рады, конечно. Мы бы еще были рады, если бы здесь школу построили когда-нибудь. Новы мікрараён у Глыбокім імкліва развіваецца. Сёння тут 11 60-кватэрных дамоў. Расце і колькасць насельніцтва. Практычна ўсе новасёлы, маладыя сем'і, многа шматдзетных. У дашкольных установах горада загрузка высокая, і будаўніцтва дзіцячага сада вострая патрэба. Проект был разработан Новополоцким филиалом Витебждан проект. Аналогичный садик у них есть в городе Новополоцке. Сметная стоимость данного объекта составляет 56 миллиардов, это старые цены. Освоено на сегодняшний день где-то порядка 46 миллиардов. Осталось освоить 10 миллиардов. Вялікія светлыя і утульныя пакоі прымуць 200 дзяцей. Пад дахам новабудоўлі, акрамя музычнай і гімнастычнай залы, размесцяцца 2 басейны, звычайны і для сухога плавання. Па апошнім слове тэхнікі будуць абсталяваны харчовы, гаспадарча-бытавы, медыцынскі блокі. Усё з сучаснымі сістэмамі бяспекі. На тэрыторыі яркія альтанкі і гульнявая пляцоўка. Стараемся все сделать качественно, все в срок, чтобы детям было комфортно. Прыгожа, утульна і бяспечна. Зусім хутка ўсё гэта ацэняць першыя выхаванцы. У ліпені тут зазвіняць дзіцячыя галасы. Абавязкова ў новым мікрараёне пабудуюць і школу. Дальше у нас там по международному проекту строится лыжероллерная трасса. В перспективе, да, немножко не удается, там есть место отведено под Ледовый дворец. Ну и, конечно, уже разработана документация на проект «Северная-2». В перспективу в 2020 году запланировано и строительство школы. Дарэчы, апошнія 2 гады ў Глыбокім расце колькасць дзяцей, а значыць, ёсць для каго будаваць. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны Глыбокая.
Подведены вынікі рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах. Больш за 450 школьнікаў Віцебскай вобласці сталі прызёрамі 3-го рэгіянальнага этапу інтэлектуальнага спаборніцтва. Пераможцамі рэспубліканскага фіналу сталі 70 разумнікаў і разумніц, прычым 40 з іх вучацца ў віцебскіх школах. Святочныя мерапрыемствы гонара лепшых з лепшых прайшлі ва ўсіх раёнах горада. У Кастрычніцкім раёне Віцебска стала добрай традыцыяй віншаваць вучнёўскую эліту. Навучэнцаў гімназіі, школ пераможцаў абласнога і рэспубліканскага этапу ў прадметах алімпіяд, навукова-практычных і даследчых канферэнцый. Асаблівую падзяку атрымліваюць педагогі і бацькі, якія навучылі і падтрымалі здольнасці дзяцей. Мы, например, уверены, педагоги, что ребята, победившие на данных олимпиадах, конкурсах, данные победы станут жизненной и профессиональной траекторией в их дальнейшей судьбе. За заслуженымі ўзнагародамі на сцэну падымаліся дзяўчаты і хлопцы, якія, як адзначыў кіраўнік адміністрацыі Кастрычніцкага раёна Сергей Сташэўскі, з'яўляюцца асаблівым гонарам и станут надзейнай будучыней нашей краины. Для нас это большая честь стоять на этой сцене, получать медали, получать благодарности. И хотелось бы огромное спасибо сказать нашим учителям, которые посвятили нам не одну минуту, не один час, а огромное количество своего времени и вложили в нас столько сил и своих знаний. Присоединяюсь к словам своей коллеги. Хочу выразить благодарность своему учителю Руслану Валентиновичу Шклине, который вложил в меня не только знания, но и душу. Па выніках заключнага этапу рэспубліканскай алімпіяды па вучэбных прадметах сярод лідараў у вобласці гімназія нумар 1 Віцебска. І гэта вынік самаадданай работы ўсяго педагагічнага калектыву. Можно сказать, что сегодня собралась здесь Малая академия наук Беларуси, потому что здесь победители по всем практически предметам школьного курса. И так приятно, когда дети действительно с таким воодушевлением говорят о том, что они преодолели себя, что они постигли основы наук, что они действительно выучили не только то, что им дал учитель, но что они выучили самую главную, наверное, заповедь. Это для того, чтобы иметь успех, надо очень много трудиться. Для выпускнікоў перамога на алімпіядзе выдатны старт для паспяховай будучыні. Многія з іх уже выбралі вышэйшую навучальную установу і рыхтуюцца да паступлення. Ксения Смоловская, Александр Арындзін, Станислав Дудзін, навіны Віцебск. Колькасць няшчасных выпадкаў на вадзе ў Віцебскай вобласці за апошнія гады знізілася амаль у 3 разы. І толькі летась вадалазныя спецыялісты выратавалі на вадаёмах больш за паўсотні чалавек. 145 год з дня заснавання значыла таварыства ратавання на вадзе. Дарэчы, у Беларусі служба пачала сваю гісторыю менавіта з Віцебскай губерніі ў красавіку 1872 года. Да юбілею службы ганаровымі граматамі ўзнагародзілі лепшых спецыялістаў таварыства ратавання на вадзе, а таксама прадстаўнікоў СМІ, якія ўсебакова асвятляюць іх работу. За ўклад у профілактыку няшчасных выпадкаў на вадзе значаны і корэспандэнты тэлерадыёкампаніі «Витебск». С работниками СМИ мы постоянно находимся в тесном контакте. На все несчастные случаи, если для профилактики уже в дальнейшем, мы совместно выезжаем. Благодаря их поддержке в этом и донесения до наших жителей нашей области и республики той информацию, которую мы преподносим по профилактике несчастных случаев на воде, значительно улучшает и снижает гибель на территориях и водоемах нашей области и республики. Сёння Віцебская абласная арганізацыя ратавання на вадзе – гэта 10 ратавальных станцый і 24 пасты на вадаёмах рэгіёну, а таксама манеўрана-пошукавы атрад, які займаецца аварыйна-ратавальнымі работамі. Вадалазы супрацоўнічаюць са службай МНС, праваахоўнікамі і следчымі, але галоўным лічаць папярэдзіць людзей ад небяспечных паводзін на вадзе. Здымала сурокі, ачышчала залаты ўпрыгожванні, лячыла ад усіх хвароб. У сталіцы затрымалі 37-гадовую жыхарку Віцебска, якая займалася незаконным лекарствам, а на самай справе выманьвала ў даверлівых жанчын грошы і каштоўнасці. Следчым вядома як мінімум пра 4 падобныя факты. І зараз яны шукаюць іншых ахвяр махляркі. Нашы корэспандэнты сустрэліся з адной з падманутых віцеблянак, якая не адзін раз пазалаціла ручку лекаркі.
Рэкламу лекарскіх паслуг 33гадовая Марына ўбачыла ў ліфце і пазваніла адразу. Хацела вылечыцца ад даўняй хваробы, таму і даверылася лекарцы па імені Рада. Аднак радавы парады карысці не прынеслі. Сеансы тэрапіі і зняцце з урокаў абыходзіліся нятанна. Махлярка патрабавала ўсё большыя сумы грошай, быццам бы спальвала іх падчас абрадаў. Для ачышчэння ад дрэннай энергетыкі ўзяла і залатыя ўпрыгожванні. Сёння Марына ўспамінае, была як пад гіпнозам і верыла махлярцы абсалютна. И говорит, что это у тебя очень большая порча идет, у тебя через несколько дней, если ты не дашь большую сумму, умрет сын. Вот. Я очень испугалась, и она потом требовала. На это надо будет и 20, и 12 миллионов, и по 4, и по 5 миллионов. За паўгода псеўдалячэнне абышлося жанчыне ў 12 тысяч рублёў і амаль 5 тысяч долараў. Гэта ўсе грошы, што сям'я збірала на будаўніцтва кватэры. З 14 залатых упрыгожванняў вярнуўся Марыне толькі заручальны пярсцёнак. Да праваахоўнікаў жанчыну адправіла яе маці, як толькі даведалася пра такое лекарства. Раду аб'явілі ў вышук і затрымалі ў сталіцы. В настоящее время ей следователями предъявлено обвинение по части 4 статьи 209 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Это мошенничество, совершенное в особо крупном размере. К ней применена мера пресечения в виде заключения под стражу. Следчым вядома як мінімум пра 3 аналагічныя факты махлярства. Пры гэтым усе пацярпелыя пакутаюць ад розных захворванняў і за цудоўнае вылечванне гатовыя былі аддаць радзе апошнія грошы. Тэлевізійныя магі і экстрасэнсы, цуда-лекары па аб'явах, раптоўныя выйгрышы, за перасылку якіх неабходна заплаціць. Шлюбныя аферысты, што пазычаюць грошы. Махлярскія схемы разнастайныя і адпрацаваныя. Яшчэ Астап Бендер ведаў 400 адносна легальных спосабаў адняць грошы ў насельніцтва. За лішняя даверлівасць можа дорага каштаваць. Вольга Шмаргун, Олег Чарняк. Навіны. Віцебск. Напрыканцы выпуску урок майстэрства, які нельга прапусціць. Бронзавы прызёр алімпійскіх гульняў па плаванні Александра Герасіменю і чэмпіён Еўропы Евген Цуркін правялі майстар-клас у Новаполацку. На трэніроўку запрасілі больш за 20 выхаванцаў мясцовай спартыўнай школы. Юныя плыўцы толькі пачынаюць сваю спартыўную кар'еру, але, па словах трэнераў, падаюць вялікія надзеі. Спартсмены прадэманстравалі свае навыкі на вадзе і атрымалі прафесійныя парады ад рэкардсменаў беларускага плавання. Ребята на самом деле талантливые, есть перспективные ребята, которые могут выйти на хороший результат. Я показала одну, скажем, из частей наших тренировок. Мне приятно, что на самом деле они могут почувствовать часть, скажем, тренировочной программы, которую делаю я лично сама. Майстар-клас доўжыўся больш за гадзіну. Пасля трэніроўкі юныя плыўцы не прапусцілі магчымасці ўзяць на памяць аўтографы, а таксама змаглі асабіста пагутарыць з вядомымі спартсменамі. 2 перамогамі дзеючага чэмпіёна Беларусі сталічнай каманды «Цмокі Мінск» над Турбонам пачалася серыя гульняў адной-другой плэй-оф нацыянальнага розыгрышу. У стартавых паядынках, якія праходзілі на паркеце віцяблян, мінчане аформілі вікторыю з лікам 75-116 і 68-123. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Адразу і не ўзгадаеш, калі на трыбунах віцебскага ЦСКА быў аншлаг. Апошні раз падапечныя Руслана Байдакова выходзілі ў фінальную частку спаборніцтва 5 гадоў таму. І вось сёлета віцебскія гуліверы здзейснілі невялікі подзвіг. Узнагародай стаў прыезд у Віцебск 8-разовага чэмпіёна і ўладальніка Кубка Беларусі, удзельніка адзінай лігі ВТБ каманды «Цмокі Мінск». Настаўнік мінчан Александр Крутікаў зрабіў у адрас гаспадароў некалькі кампліментаў і расказаў, якой гульні чакае ад сваіх падапечных. Я надеюсь, что все ребята поиграют. Самое главное нам сейчас переключиться с более, скажем так, ответственных соревнований международных, я имею в виду Лигу ВТБ, на внутренний чемпионат, и чтобы не было здесь шапка закидательского настроения. Старший тренер віцеблян Сергей Махонь, які зараз замяшчае захварэўшага Руслана Байдакова, рэальна ацэньваў сітуацыю і магчымасці сваіх падапечных. Народных супрацьстаяць фаварыту ў віцеблян пакуль няма ні сіл, ні рэсурсаў, а таму гэтыя сустрэчы разглядаліся як рэпетыцыя да паядынку за бронзу. Я сказал нашим ребятам, чтобы они в первую очередь не волновались, не провалились, никому ничего не доказывали, играли в свою игру. И основным
наверное, звеном и основной темой этих игр. Это, как бы это ни звучало, но все-таки подготовка к играм за 3-е место. У стартавай чвэрці рубонаўцы шчыра парадавалі балельшчыкаў. Некалькі хвілін яны лідзіравалі, і настаўніку Цмоку прыйшлося ўзяць тайм-аут, каб сур'ёзна пагаварыць з падапечнымі. Пасля гэтага чэмпіён уключыў звыклыя абароты, і лік на табло стаў хутка мяняцца на карысць мінчан. Тым не менш, пасля 20 хвілін сустрэчы віцебляне уступалі толькі 13 ачкоў, 42-55. А вось пасля перапынку супраціўленне нашых землякоў значна слабла, і ўсё стала на свае месцы. Цмокі былі значна мацнейшымі, 116-75. У паўторным паядынку мінчане дамінавалі на пляцоўцы з першай да апошняй хвіліны. Лік на табло рос катастрафічнай хуткасцю, і фінальная сірэна зафіксавала перамогу сталічных баскетбалістаў з лікам 123-68. Трэці матч у серыі да 3 перамог пройдзе 5 мая ў Мінску. Сергей Мисурагин, Сергей Котов, Навіны Віцебск. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Прыемнага вечара. Синоптики паведамляюць, заўтра па вобласці пераменная воблачнасць без ападку. Вецер усходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -1 плюс 4, днём плюс 11-16. У Віцебску без ападку. Тэмпература паветра ноччу 0 плюс 2, днём плюс 12-14.